Цырк за дротам на Радыё Свабода. На Радыё Свабода. Мы бедныя хакеісты, вельмі, вельмі бедныя. На Менск-арену ездзім не машинамі, а мапедамі. Адпачываем на Нарачы, апранаемся на Ждановічах. А галоўнае, вельмі любім хакеіста Рыгорыча. Карацей, матэрыяльнаму становішчу мы не радыя. Дайце паўмільёны за выхад на алімпіяду нам. Мы ўсіх пераможам, спакойна, на расслабоне. Мы ў КХЛ, а яны дваравыя салабоны. Нас, канешне, засудзілі моцна, ім пашанцавала. Таму, Жодзіна, прадайце яшчэ 10 самазвалаў. Дайце нам грошыкаў, мы ж зусім не вяльможы. Мы КХЛаўцы ўсіх дваравых пераможам. Каровы не дояцца, не круцяцца гайкі ў гной. Сочыць народ за хакейнай гульнёй. Мы ўсіх западаем, трубіце трубы, кожнаму шайбу і клюшку ў зубы. Каровы не дояцца, не круцяцца гайкі ў гной. Сочыць народ за хакейнай гульнёй. Мы ўсіх западаем, трубіце трубы, кожнаму шайбу і клюшку ў зубы. Хакейная «Дынама» зноў у плэй-оф не выйшла. Трэба разабрацца, выгнаць усіх лішніх, узмацніць інтэнсіўнасць ранейшых метадаў, з шайбай у кірунку працаваць больш, і будзе ўсё файна. У зборную больш расійскіх легіянераў, ва Ўрупінску знайсці маладых і пенсіянераў. І яшчэ падпісаць канадцаў трэба штук 5. Вось тады б мы пачнём перамагаць. Кожнаму трэнеру па бэнтлі і маладой дзяўчыне, таму што гэта натхняе на прыгожыя ўчынкі. І, вядома, хакейны палац у кожны аграгарадок, кожнаму клюшку ў зубы, тады будзе ўсё ок. Каровы не дояцца, не круцяцца гайкі ў гной. Сочыць народ за хакейнай гульнёй. Мы ўсіх западаем, трубіце трубы, кожнаму шайбу і клюшку ў зубы. Каровы не дояцца, не круцяцца гайкі ў гной. Сочыць народ за хакейнай гульнёй. Мы ўсіх западаем, трубіце трубы, кожнаму шайбу і клюшку ў зубы.